Паважаныя прысутныя, шановныя дэлегаты, 22-й пленум грамады вучняў аб'яўляецца адкрытым. Пачну даклад з прыемнай невялікай навіны. З прэзентацыі кнігі «Гісторыя грамады вучняў у фотаздымках». Яна утрымлівае 89 фотафрагментаў і каля 48 сторонак. Думаю, што ўсім вам будзе прыемна і цікава узгадаць тыя падзеі, якія захаваны ў дадзенай кнізе. Гісторыя грамады ў фотаздымках можа стаць выдатным падарункам для грамадаўцаў, што адзначыліся добра ў дзейнасці арганізацыі. Калі я пісаў гісторыю ў фотаздымках, то ў мяне складвалася адчуванне, што той шлях, который прайшла грамада вучняў, кожны яе чалец, нельга назваць маленькім, сумным і шэрым. Шлях усёй суполкі даволі яскравы, як і гэтыя фотаздымкі, даволі вялікі, шматгранны і не мае аналагаў ва ўсёй нашай радзіме. Дарагія слухачы, я неаднаразово падкрэсліў у сваіх прамовах, лета з'яўляецца перыядам новых магчымасцяў. На жаль, гэты факт не ўплывае на мінскі гаркам. Тут у Мінску за 1,5 месяцы лета было праведзена толькі 6 мерапрыемстваў. Такая статыстыка не спрыяе дзейнасці. Таму неабходна як мага хутчэй нагнаць упушчанае, як мага хутчэй ажыццявіць запланаванае. Неўзабаве павінен адбыцца 19-ы агульнаарганізацыйны сход грамады. Каб даць справаздачу ўсім грамадаўцам аб праробленай працы, неабходна актыўна і мэтанакіравана дзейнічаць. Дзякуй за ўвагу! Дазвольце мне, вялікі дзякуй, дазвольце мне пленум грамады вучняў аб'явіць закрытым.